Натуральна, чалавек так створаны. Нам хочацца мець проста адказ на складаныя пытанні. І вось якраз такі, калі мы можам паслухаць апрацоўкі народных песен, там вышымайку сабе набыць, яшчэ штосьці, гэта такі першы ўзровень, пра который мы знаёмімся з чымсьці падобным, з тым, што людзі называюць пераасэнсаваннем традыцыйнай культуры. Чалавек, які ведае сапраўды сваю культуру, ведаю сваю культуру на ўзроўні таго, што я магу праспяваць вам песен, я магу паказаць вам танцаў нашых беларускіх. Яно мне не дае адчування таго, што я з некага беднага краю жыву у такой краіне культурна багатай. Абсалютна не. Я з вельмі багатай краіны культурна прыехала. Мне ёсць што паказаць, расказаць іншым людзям. Вось мне здаецца, майстэрня фальклору Гданьска гэта пра гэта. Але гэта не для ўсіх, як я сказала. Гэта не для тых, хто шукае проста адказ на складаныя пытанні. Я не ўмею рабіць рэкламы. А поўнае відео глядзі на YouTube-канале «З'ехалыя».